Добрый вечер. Запрашиваю господарство на «Объектив», где новины только по-белоруску и без цензуры. С вами Ольга Старостина. Распочинаем. Приехал с сябровством, поедет с контрактами. Почали развиваться политические отношения, почались визиты помеж керовниками держав и почался расти гандаль. Про якую супрацу будет домовляться Беларусь и Узбекистан? Меншукам 750, могилевцам 450 долларов. Тысяча баксов хотя бы. Який заробок для якої області терпимый, а який годны? Хотя бы 1000 рублей. Если бы был, то это было бы приемлемо для нашей жизни. Отпочиваете? Остерегайтеся. Можно использовать определенные дополнительные средства, это как вот репелленты. Клещи сёлета покусали значно больше людей, чем летось. Вітальныя расцяжкі ды сцягі Узбекістану. Мінск рыхтуецца да прыезду прэзідэнта гэтай краіны Шаўката Мірзіёева, які сёння прыбывае ў беларускую сталіцу з афіцыйным візітам. Сустрэча кіраўнікоў краін адбудзецца заўтра, але ўжо вядома, што галоўным пытаннем стане эканамічная супраца. Што Мінск хоча прадаць узбекам і ці варта нам інвеставаць ва Узбекістан? Заробім ці страцім? Высвятляў Александр Папко. Сборка белорусских тракторов и садовой техники в Узбекистане, выраб бавовняных тканинов, леков и кооперацию в сфере IT. Каб обмерковать реализацию этих проектов, как заявляют официальные медии, у Минск приехал президент Узбекистану. Держава с іншою культурой, але с подобной логикой улады, каже политолог Валер Карбалевич. Логика недемократичного керования, логика утримания улады во умовах недемократичного политического режима. Эта логика, в принципе, подобная. Развитие авторитарного партнерства посприял минулогодний визит Лукашенко у Ташкент. Гандаль Беларуси да Узбекистану поспел вырасти амаль удвоя, але надалей застается стиплым. За минулый год Беларусь продала Узбекистану тракторов, цукру и леков на 96 миллионов долларов, а закупила бавовны и сухофруктов на 35 миллионов. Шанец полепшить гандаль помеж Узбекистаном и Беларусью есть, бо он начинается с вельми низкой базы. Тому что подчас керования Узбекистаном былого президента Керымова отношения помеж Белоруссией и Узбекистаном были вельми слабые. Нового президента Узбекистана у поравнании с померлым диктатором Карымовым можно смело назвать либералом и реформатором. Мирзиёеву выпустил штурмов правооборонцев и журналистов. Сусветный банк летось выдал ему 500 миллионов долларов на реформы. Открытие рынку, развитие приватных фирм, либерализацию ценов. Без визы в Узбекистан могут приехать граждане с 64 стран. Однако, те едут инвесторы. В страну вкладывают деньги лишь те инвесторы, которые получили личную гарантию членов семьи Мирзиёева и исключительно опираются на доверие сказанному, но никак не могут получить законные гарантии собственности в этой стране. Инвесторов и рынки Узбекистан шукает как на Заходе, так и на Усходе. Продемонстрировать белорусам свои товары у Минск приехали вытворцы тканинов, станков, вина и автомобильных деталей. Наши перспективные цели внести свой вклад в развитие белорусского автопрома, может быть, в локализацию какую-то, да, поставлять, допустим, какие-то детали для вашего рынка, тот же и МАЗ. Керавництво Беларуси же хочет продавать в Узбекистан не только МАЗы и тракторы. Недавно у Минску целых 5 дней гостили представники Державного комитета оборонной промысловости Узбекистану. Наступное поседжение супольной комиссии у войсковой супрацы пройдет уже в Узбекистане. Александр Папко, Белсат.
Абяцаюць па 500 усім, а даюць пераважна мінчукам. Іншыя жыхары Беларусі вялікімі заробкамі пахваліцца не могуць. Як сведчыць афіцыйная статыстыка, у чэрвені 1500 рублёў у сярэднім зараблялі жыхары сталіцы. У самых багатых рэгіёнах краіны не бачылі і 700 рублёў. Якія ж заробкі жыхары якой вобласці лічаць цярпімымі, а якія – годнымі? Разам з Белстатам зазірнуў у гаманцы беларусаў і Віталь Бабін. Каму ў Беларусі жыць хораша? Можа, тым, хто працуе ў Менску, бадай, у параўнанні з іншымі рэгіёнамі сітуацыя з заробкамі ў сталіцы выглядае найлепш. За год рэальны заробак мінчукоў, то бок з улікам росту коштаў, вырас амаль на 7%. Самымі высокааплатнымі работнікамі лічацца тыя, хто працуе ў IT-галіне, горназдабыўчай і хімічнай прамысловасці, у паветраным транспарце ды тэлекамунікацыях. А вось найменш у чэрвені зарабілі працаўнікі менскіх бібліятэк, музеяў і архіваў. Тут зарплата нават не дацягвае да 750 рублёў. Пастарайцеся зрабіць усё, каб гэта заработная плата была, ну, если не дастойнай, везде это не сделаеш. Ну, терпім. Казаў кіраўнік Беларусі новым падначаленым у панядзелак. А мы запыталіся ў мінчукоў, які мусіць быць заробак, каб жыць цярпіма. Было бы, наверное, хорошо, где-нибудь долларов 700. А почему? Потому что мы много куда ходим с детьми. Бассейн, карате, английский язык, развиваемся. Хотелось бы больше попутешествовать. Хотя бы 1000 рублей. Если бы был, то это было бы приемлемо для нашей жизни, такой скромной. 1000 баксов хотя бы. Терпимое? От 500 евро и выше. Наверное, рублей 700. Вот. Ну, чтобы хотя бы элементарно оплатить жилье, пропитание и проезд. Если одеваться, скажем так, в секонд-хендах выбирать, где-то искать что-то подешевле, потому что вот так, это минимум 1000. Што ўкладаў Лукашэнка ў панятак цярпімы заробак, не зусім зразумела. Калі ж казаць пра годны, то тут, напэўна, вядзецца пра тыя самыя 1000 рублёў, пра якія ўлады кажуць бесперапынна ўжо шмат гадоў. Зарплата – святое. Аднак супраць статыстыкі не пазмагаешся. Толькі ў 9 раёнах са 118 беларусы атрымалі ў чэрвені 1000 або больш рублёў. Пры гэтым ні ў адной вобласці, апроч Менскай, людзям не плацілі ў сярэднім па 500 у доларавым вымярэнні. Менш за астатніх зараблялі на Магілёўшчыне. Тут зарплаты ў параўнанні са сталіцаю былі ніжэйшыя ажно на 300 долараў. Які ж заробак гатовыя цярпець магілёўцы? 500 рублей, я знаю точно, на сегодняшні дзень на аднаго, если ты сам платіш камунальне, не хватит. Лімонов 8-9 заробак. Тады ж ты будзеш так жыць. А так, если 4-5, это не заробок. Если честно, и 1000 мало. Для меня, как бы, вот как я живу с девушкой со своей, мне, в принципе, 1500 рублей на двоих более-менее хватает. Мы живем же в феодализме, вы что? Как будто вы же сами знаете. Сколько хозяин даст, сколько потом украдут и сколько там останется народу, остальному стаду этому. Адметна, што амаль у кожным шостым раёне Беларусі заробкі ў чэрвені ў параўнанні з траўнем знізіліся. Нават у тым жа Салігорскім, які да сённяшняга дня застаецца самым багатым рэгіёнам Беларусі. Месячныя выплаты скараціліся ажно на 300 рублёў. Віталь Бабін, Белсат. Цяпер самы сезон кляшчоў. Сёлета ад іхніх укусаў пацярпела значна болей людзей, чым у мінулым годзе. Да лекараў ужо звярнуліся больш за 18 тысячаў чалавек. Як абараніцца ад маленькіх, але небяспечных нападнікаў, распавядзе Ян Вербіцкі. Самы сезон кляшчоў. Да лекараў ужо звярнуліся больш за 18 тысячаў чалавек. Больш за ўсё ў Менску і на захадзе Беларусі. Страшны не сам укус, а інфекцыя, якую можна атрымаць. Беларускія кляшчы пераносяць барэліёз і энцэфаліт. Нядбайнае лячэнне гэтых хваробаў можа прывесці да інваліднасці, ды нават смерці. Да медыка трэба звярнуцца для таго, каб абавязкова было прызначана прафілактычнае лячэнне. Прыём антыбіотыкаў, даксіцыкліна, амоксіцыліна для профілактыкі лайм-барэліёзу і прыём рамантадзіна для профілактыкі кляшчавога энцэфаліту. Амаль дзве траціны нападаў кляшчоў, паводле Міністэрства здароўя, адбыліся сёлета ў лесе, у сельскай мясцовасці ды на лецішчах. Як пазбегчы сутыкненняў з маленькім крывапіўцам на прыродзе, ведае Павел Сурмач з турыстычнага таварыства «Дзед Барадзед». Необходимо падабраць правільную адзежду. Нужно старацца закрывать открытые участки тела, то бишь это должны быть одежда с рукавами, допустим, там длинные штаны, некоторые, допустим, там заправляют в носки.
або карыстаюцца рэпелентамі, адмысловымі рэчывамі для адпуджвання жамяры. Іх можна набыць у выглядзе крэмаў, ласьёнаў, мазяў і аэразоляў. Але бывалы турыст кажа, што толькі на рэпеленты спадзявацца нельга. Принцип, в принципе, у репеллентов один – отпугнуть клеща, чтобы он на вас не прыгнул. Самое главное, что не нужно ходить в лес там в шортах, да, и в открытой одежде. Сёлета у городе от нападу клещов потерпели больше за 1000 человек. Ці готовые мясцовые до встречи с небезпекою. Там они нас не кусают. Боятся. После того, как походил в лес, по лесу домой рассмотрелся и все. Я худый человек, и до меня они просто не... Летять, каб піць кроў маю. Сезон кляшчоў распачаўся ў нашай краіне раннюю вясною, але пільнымі варта быць ажно да самой позняй восені. Пры наведванні лясоў выконваеце правілы бяспекі, ды нават пры падазрэнні ўкусу тэрмінова звяртайцеся да лекараў. Ян Вярбіцкі, Белсат. Гэтым рэгулярна займаецца не кожны, а толькі кожны трэці беларус. І робіць не радзей за 4 разы на тыдзень. У рэшты дарослых жыхароў нашай краіны фізкультура і спорт адсутнічаюць у жыцці. Кожны чацвёрты жыхар Беларусі мае лішнюю вагу. Імкліва расце і колькасць сур'ёзных хваробаў. Такую статыстыку падае Белстат. Чаму мы менш дбаем пра сябе і ці можна нешта змяніць, высвятляла Марыя Грыц. Афіцыйная статыстыка падлічыла, што беларусы найбольш пакутаюць ад хваробаў сэрца і сістэмы кровазвароту. Прыкладна кожны другі беларус памірае менавіта з гэтых прычынаў. Часцяком праблема ў залішняй вазе. Бо, як кажа Белстат, надзвыш вагі пакутае кожны чацвёрты беларус старэйшы за 16 гадоў. Эндакрынолаг Вольга Аўчынікава адзначае, што сёння сачыць за сваімі гастранамічнымі звычкамі ўсё складаней. Калорыі очень легко даступны. Где еще лет 10 назад мы могли так легко заказать себе пиццу на дом и сидеть в 2 часа ночи напротив экрана телевизора и есть эту пиццу. Поэтому я думаю, тут имеет значение, конечно же, и генетика, ну и, безусловно, факторы окружающей среды, доступность калорийности и снижение физической активности. Нават калі спакуса здаровай ежы мацней за вас, не ўсё страшана. Бестат кажа, што з тых, хто ўжо займаецца спортам, кожны чацвёрты робіць гэта штодня альбо амаль кожны дзень. Яшчэ больш за траціну згадвае пра здаровае цела прынамсі двойчы на тыдзень. Скінуць лішнія кілы дапамогуць і іншыя складнікі здаровага ладу жыцця. Мінакі ў Мінску больш спадзяюцца на спакойныя нервы і гены. Я здаровы, таму што проста спакойны чалавек. Па-моему, я не маю формы, поэтому і не падзерживаю сябе. Я люблю очень гуляць па гораду. Очень много прохожу, то есть пешком, то есть, ну, стараюсь хоть так себя поддерживать. Я играл в футбол, занимался сексом. Ну, как бы точно же хорошо помогает поддерживать форму. Іншая рэч, што ў насельніцтва краіны, відаць, спорт не дуже папулярны. Сухія лічбы Белстату безлітасна канстатуюць, што цікавнасць да заняткаў спортам зніжаецца з узростам і амаль прапарцыйна расце лішняя маса цела. На ўзрост 60 гадоў прыпадае максімальнае атлусценне і мінімальная актыўнасць. Паводле Белстату самы спартовы горад Мінск. Тут актыўна бавіць вольны час 40% жыхароў. У іншых абласных гарадах на прабежку альбо іншую актыўнасць выходзіць толькі кожны чацвёрты альбо пяты жыхар. Яно, зразумела, у сталіцы створаны найлепшыя умовы для заняткаў спортам. Тут амаль 4000 стадыёнаў, манежаў, пляцовак і коўзанак. Куды горай справа на Гомельшчыне. На ўсю вобласць няма і 2000 спартовых аб'ектаў. Аднак для таго ж бегу на аматарскім узроўні дастаткова і пары красовак. Сам ты прыходзіш, думаеш, зноў гэтыя штангі, гантэлі немажліва ўжо бачыць. Але гэта дае адчуванне моцы, сілы, гэта дае добры настрій, калі агулам адсотак, ось адсотак, хай там 15% гэта крызіс, але все ж 85% гэта добрае самаадчуванне, добры настрой, адчуванне асабістай моцы. Гэта некая такая перамога над сабой. Нават калі вы максімальна заняты чалавек, пастарайцеся знайсці за тыдзень 2-3 гадзіны на шпацыр. Хада з хуткасцю 5 км на гадзіну лічыцца ўмеранай актыўнасцю і зніжае рызыку хваробаў на 20% для сярэдняга ўзросту і на 45% для людзей старэйшых за 60 гадоў. Таксама Сусветная арганізацыя аховы здароўя раіць есці больш садавіны ды адмовіцца ад солі. Марыя Грыц, Белсат. Маштабныя пажары ў Сібіры могуць прывесці да глабальных зменаў клімату. Пра гэта паведамляе Сусветная метэаралагічная арганізацыя. Грынпіс заяўляе, што сажа і попел паскараюць таянне арктычных льдоў ды глабальнае пацяпленне, што ў сваю чаргу спрыяе новым пажарам.
Сёлета пажары ў Расіі знішчылі ўжо 11 мільёнаў гектараў лесу. На гэты момант агонь палае амаль на 3 мільёнах гектарах. Гэта плошча памерам з нашую Берасцейскую вобласць. Расійскае заканадаўства не абавязвае гасіць усе лясныя пажары. Гэтае пытанне ў кампетэнцыі мясцовых уладаў, якія вызначылі, што тушыць агонь у незаселенай людзьмі Сібіры эканамічна немэтазгодна. Цяпер пажарнікі змагаюцца з агнём на 1/30 ад усёй плошчы пажараў. Грынпіс заяўляе, што паселішчы ёсць таксама і ў той зоне, куды пажарныя атрады не заходзяць. Будучыня ўжо побач. Кіраваць аўтам цяпер могуць людзі з паралічам. Пакуль што, праўда, толькі ў адмысловай відэагульні. Але навукоўцы ставяць сабе больш амбітныя мэты. Як, маючы паралізаванасць, аддаваць каманды камп'ютару, даведаўся Вітаў Ціўчык. Пасля перажытай катастрофы ў самую лякунца паралізавала ўсе 4 канцавіны, але дзякуючы швейцарскім навукоўцам мужчына можа кіраваць машынай у адмысловай відэагульні, не ўжываючы клавіятуры, мышкі ці джойстика. Я спрабую паварушыць рукою, пальцамі ў маёй галаве. Мне трэба добра сканцэнтравацца. Сувязі паміж маімі пальцамі і мазгамі больш няма. Сувязі няма, але мазгі працуюць надалей. Гэтыя сігналы і адлоўлівае адмысловая шапка з падключанымі электродамі ды ўзмацняльнікам. Такім чынам, калі Самуэль хоча паварушыць правай рукой, машына ў гульні паварочвае ўправа, левай – улева. Сігнал мозгу – гэта вельмі і вельмі слабы сігнал, а актыўнасць цягліцаў – вельмі і вельмі моцны сігнал. Такім чынам мы павінны пераканацца, што мы адфільтроўваем любую цяглічную актыўнасць і што мы адлоўліваем выключна сігналы мозгу. На лета Самуэль возьме ўдзел у кібатлоне – спаборніцтвах у відэагонцы сярод людзей з падобным тыпам інваліднасці. Гэта ўжо будзе другі чэмпіянат такога кшталту, першы меў месца ў 2016-м у Цюрыху. Навукоўцы ж ставяць сабе за мэту развіць тэхналогію, каб спаралізаваныя сілаю думкі маглі кіраваць іншым абсталяваннем, напрыклад, інвалідным вазком. Чэрап – вельмі добры ізалятар, і ён, несумненна, абараняе вашыя мазгі. Гэта добра, але ён таксама абараняе сігналы вашых мазгоў ад нас, тых, хто хоча іх прачытаць. Тэхналогія наступнага пакалення знойдзе шлях, каб неяк абысці гэтую праблему. Ужо 2 гады гэты шлях актыўна шукае стартап Ілана Маска «Нейраліннк». 16 ліпеня вынаходнік прэзентаваў у Каліфорніі прататып інтэрфейсу, які злучыць чалавечыя мазгі з кампутарам праз адмысловыя драты, ужыўленыя пад чэрап. Мы спадзяемся, што пацыент-чалавек атрымае гэта да канца наступнага года. Гэта недалёкая перспектыва. Але пакуль фірма рабіла толькі тэсты на пацуках. Вітаў Ціўчык, Лёсат. На мяжы ЗША і Мексікі ўсталявалі ружовыя арэлі. Іх умантавалі наўпрост у памежную агароджу. Як прызнаў аўтар ідэі прафесар Роналд Рэйл, арэлі выразна паказваюць, дзеянні з аднаго боку мяжы ўплываюць на стан рэчаў з іншага. Перадолеем межы і мы даперанясемся ў заўтра. Якім будзе першы дзень жніўня, даведаемся ад сіноптыкаў ўжо праз момант. Я ж развітваюся з гаспадарствам. Прыемнага вам вечара. Беражыце сябе.